Не хачу разуць і рабыніча. Каго, прабач? Рабыніча. Я нагадаю, што менавіта з гэтых словаў па сутнасці пачынаецца гісторыя Беларусі і сказала іх Рагнеда, жанчына. Сказала іх Владзіміру, які пазней стаў святы і красна солнышко. Да, толькі на той момант ён не солнышка. Я нагадаю, што ён публічна забіў маму, тату, братоў, а Рагнеду... Зняважыў публічна, назовем гэта так. Прычым ёй было гадкоў 14. Так, а яму 15-16, дзесьці так. Разумею, конечно, але трэба разабрацца, чаму яна ўсё ж такі не хацела яго разуць. Гэта ж проста. Канешне, чаму б жанчыне не разуць мужика? Давай пра гэта пагаворым? Давай пагаворым. Давай. На што мы забыліся? На каго мы забыліся, ты хацеў сказаць? Мы забыліся прадставіцца. З вами Катерина Водоносова. І Васіль Калач. У праграме «Каса на камень» тут гаворым пра нашу традыцыю, гісторыю. А таксама пра погляд на яе, жаночы і мужчынскі, бо гэта заўжды розная оптыка. Ну што, давай пра Рагнеду і Владзіміра. 977 год, недзе так. У Полацку кіруе князь Рагвалод, які прыйшоў з-за мора. І вось да ягонай дачкі сватаецца Владзімір з Ноўгарада. Яшчэ пацан, 15 гадоў, яшчэ не хрышчоны. А як жа ён кіруе у свае 15, раскажы. А кіруе там, нібы яго дзядзька, і ён жа ваявода Дабрыня, такі заслужаны ветэран. Ну і вось Рагнеда адшывае Валодзю, бо яна мае выйсці за яго брата Яраполка, які княжыць у Кіеве. Валодзя крыўдзіцца. Так, і ён прыходзіць з вайной, забівае маму, забівае тату, забівае братоў, але перад гэтым Рагнеду на вачах яшчэ жывых бацькоў бярэ гвалтам, паводле парады таго самага Дабрыні. І гэта проста трэш. Ці, можа быць, норма таго часу? Давай паслухаем нашага эксперта. Гвалт – не тое, што норма, а спосаб камунікацыі. І не толькі ў сусвеце вікінгаў, а ўсе нашы персанажы акурат вікінгі. Рагвалод, Ронгвальд, магчыма, нават з роду інглінгаў. Яго дачка Рагнеда Раганхільдер, памочніца ў бітве, калі расшыфроўваць яе імя. А сам Валодзя, галоўны антыгерой нашай гісторыі, насамрэч Вальдэмар. Не блытайце з Волан-дэ-Мортам. Калі занурыцца ў германскія сагі, то там усё круціцца вакол вайны. Забойстваў, помсты, нават праз пакаленне, бо кроў мае быць адпомшчаная. Заўжды. Часам здаецца, што зарубіць кагосьці ў свеце інглінгаў ці небелунгаў, як зараз замовіць сабе каву альбо Убер. У адным з паходаў супраць балгараў Святаслаў пасадзіў на палі 20 000 чалавек. Падчас трызны па князе Ігары забіваюць 5 000 чалавек. І гэта пастаралася Вольга, то бок Хельга, жанчына. Увесь свет такі, ён размаўляе гвалтам. Культурная Візантыя, якая хутка стане донарам хрысціянства на Русі, такая самая, калі не горш. Забойствы, атручванні, асляпленні ворагаў, нават масавыя, добрыя традыцыі гэтай праваслаўнай імперыі, другога Рыму. І калі так рабіў кесар Васілій, чаму не мог нейкі там смаркач Вальдэмар з Ноўгарада? Мог і рабіў. А вось іншы бок медаля – гэта традыцыя падкрэсленай гасціннасці, раскошных падарункаў да нават нейкіх малазнаёмых людзей. Навошта? А гэта знак, што ты не збіраешся гэтага чалавека забіваць. Важны знак. Рэлікты гэтай культуры захаваліся і сёння, напрыклад, у народаў Каўказа. Таму менавіта там трэба сачыць за кожным словам. Інакш вайна. Якая прыгажосць у цябе. Так, маё. Калі не памыляюся, а я не памыляюся, гэта меч эпохі полацкага княства. Імпартны. Клінок франкскай работы. Лепей за франкаў ніхто ў тыя часы в Европе мечы не рабіў. Але вось рукаяць, елец, главіца – гэта магло быць ужо работай мясцовых майстроў. Всё так. Але гэта не проста меч. Гэта мера ўсіх рэчаў. Галоўны аргумент ва ўсе часы. Як ваяр, я цябе разумею. Але як жа ж, кэш, мерай усіх рэчаў. У тыя часы была грыўня 140 грамаў срэбра. Калі ў цябе ў руках меч, то і срэбра будзе, не хвалюйся. Дарэчы, менавіта грыўню срэбра кожнаму найміту абяцаў Владзімір, калі ішоў паходам на Полацак са сваімі варагамі. Яшчэ ён абяцаў наложніц, канешне, жанчын. А з ім разам ішлі Мера,
чуць, пскавічы, усе тыя, каго Уладзімір паспеў і змог набраць. А чаму Рабыніч, дарэчы? Таму што ягоная мама – это ключніца Малуша. Трымай, у гэтым акурат уся соль. Глядзі, была чэлядзь. Гэта такія палонныя ў войнах, параўнай з ангельскім словам child, нібыта малодшыя людзі, а былі халопы. Гэта мясцовыя, якія трапілі нейкім чынам у рабства за пазыкі, за нейкія іншыя правіны. І вось гэтыя халопы выконвалі розную работу. Напрыклад, маглі быць ключнікамі ці ключніцамі. І той Уладзімір, хаця ён і сын Святаслава, Свінельда, але ад ключніцы Малушы, халопкі. Вось Рагнеда не хацела яго разуваць. А ты сапраўды верыш у гэтую рамантычную версію? Рагнеда хацела замуж за Яраполка, там любоў, і тут Уладзімір пакрыўдзіўся на Рабыніча. Сапраўды, ёсць больш прагматычныя і больш новыя, канешне, версіі. Адна, напрыклад, кажа пра тое, што Рагвалод. Ён ж не толькі тата Рагнеды, ён яшчэ і палітык, і ён першым ацэніў патэнцыял полацкага княства і сам хадзіў паходамі на наўгародскія землі. І вось той паход Уладзіміра мог быць адветачкай Рагвалоду. З Наўгараду з любоўю. Так. То бок чыстая палітыка, улада, грошы, зямля. Так, але не зямля, вада, рэкі. А па іх, як па магістралях, цякуць ізноў жа рэкі, футра, грошай, срэбра, рабоў і мячоў, такіх як гэты. Гэта тавар і полацак, які кантроліць падзвінне і падняпроўе, гэта важны вузел у гэтай гісторыі. Just business. Just business. Рагнеда не такая простая дзяўчына, як нам падаецца. Мы не ведаем году яе нараджэння, але ведаем характар. Адкуль гэтая дзёрзкасць? Не хачу разуці, гэта форма адмаўлення сватам. Паводле звычай, у першую шлюбную ноч невеста разувае мужа, здымае з яго боты. Але тут не проста адмова, але і страшная абраза. Рабыніч. Ідзем далей. Пасля крывавага вяселля Уладзімір забірае яе ў Кіеў, дзе забівае свайго брата Яраполка, таго самага жаніха Рагнеды. Сам стае вялікім князем, але жонку, адну з жонак, бо ў яго іх шмат, селіць у сяле пад Кіевам, дзе бывае зусім нечаста. Жонцы дае новае імя – Гарыслава. І тут праз гады Рагнеда спрабуе забіць п'янага мужа, які заваліўся да яе пасля гулянкі. Зарэзаць. Володзе пашчасціла, своечасова прыцвярозіў. Але як пакараць жонку? Здаецца, адзін варыянт – смерць. Рагнеду апранаюць у княскую вопратку, каб чакала пакарання. Але на сцэну выходзіць Ізяслаў, іхні сын, якому гадкоў 7, з мячом. І тата мяняе рашэнне. Высылка дадому, на отчыну, то бок у полацкую зямлю. Але і тут цікава. Уладзімір нібыта прапануе ёй новага мужа замест сябе. А тая ізноў не хоча. Маўляў, лепш у манахіні, чым з тваімі мужикамі. Так Рагнеда з сынам аказваюцца ў новазбудаваным Заслаўі. Герб гораду дагэтуль прыўкрашвае герб Рурыкавічаў. Прычым, як дзеці, Рагвалодавічы, а не Уладзіміровічы. Гэта важна. То бок Уладзіміра яна нібы адмяніла, выкрэсліла з жыцця. Сама ж увайшла ў гісторыю не толькі як першая жанчына-князёўна, але і як першая асветніца. Магчыма, самая адукаваная жанчына ў Беларусі 10 стагоддзя. Пасля высылкі ў Заслаўе Рагнеда атрымала бацькаву спадчыну і пачала княжаць у новазбудаваным горадзе, названым па імені сына. Там яна нібыта стала пабожнай ды распаўсюджвала веру, так кажа афіцыйная летапісная версія, але перадала сыну галоўнае навыкі кіравання, княжацкага майстэрства. Каля 1000 году Рагнеда памерла, ужо нібыта ў статусе манахіні, прыняўшы пострыг пад іменем Анастасія. Яе сын стаў князем і заснаваў дынастыю Ізяславічаў, якія, што важна, выводзілі сябе ад Рагвалода, а не ад Рюріка. Унучка Рагнеды Еўфрасіня Полацкая прылічаная да ліку святых. Такім чынам Заслаўе яшчэ адна калыска нашай дзяржаўнасці, як Полацак ці Наваградак. Але вернемся да Уладзіміра. Хто ж ён такі?
Уладзімір, сын Святаслава, стаў святым толькі ў 1254 годзе. А на пачатку кар'еры гэта зусім не святы конунг Вальдэмар, які сидзеў у Новгарадзе і смеласцю не адрозніваўся. Калі ён даведаўся пра смерць таты, то збаяўся брата Яраполка і ўцёк у Скандынавію. І ўжо адтуль вярнуўся з бандай мудакоў. Ён пайшоў на Кіеў, па дарозе зазірнуў Полацак. У вайсковым плане яго прыкрываў дзядзька Дабрыня, таму ён і быў такі нарваны. Падобна, што з полавым жыццём у Володзі таксама былі праблемы. У Корсуні ён згвалтаваў дачку корсунскага князя таксама публічна на вачах у звязаных бацькоў, а пасля аддаў свайму дружынніку Ізберну. Тое самае ён зрабіў з жонкай брата Яраполка, грачанкай, а самога Яраполка вікінгі паднялі на мячы. Згвалтаванне – гэта плён псіхічнай дысфункцыі, калі не можаш атрымаць жаданае сам праз свабодную канкурэнцыю. Гэта гісторыя пра няздольнасць заваяваць аўтарытэт у мужчынскім калектыве. І адсюль псіхапатычныя паводзіны. Нават калі спісаць на мастацкую выдумку гарэм Уладзіміра з 800 наложніцаў, толькі ў Вышгарадзе 300, то мы маем завершаны вобраз псіхапата. І баязліўца. Пасля ўжо быў ягоны перформанс са скідваннем у Дняпро старога пантэону багоў. Хрышчэнне – гэта чыста палітычны акт. Прычым, зноў жа, гэта гвалтоўны хрост кіянаў у Дняпры, крывавы, у абмен на легітымізацыю сваёй улады з боку Візантыі. То бок, згвалтаванне цэлага народу. Святы чалавек, праўда ж? Ось, што б я не рабіў на месцы Уладзіміра, я ведаю дакладна. Але вось што бы ты зрабіла на месцы Рагнеды? З Уладзімірам? Ну, канешне. Не ведаю, я б яго спаліла нафіг і ўсё. Якім чынам? Ну, я не ведаю, прыйшоў дадому п'яны, заснуў з цыгарэтай. Цыгарэў. Бывае. Небяспечная ты жанчына. А хто бы Русь святую хрысціў? Ну, хтось тебе похрестив, я б, може бути, і не ведаю. Дочекалася добрих місіонерів, таких як Святий Патрик. І можна було би пити пиво, кольки хочеш. Зайздрощу ірландцам. Я так сама, на праці. Што стала з сотнямі наложніцаў Уладзіміра, якіх той меў распусціць пасля хрышчэння? Мы не ведаем, але ведаем, што былых статусных жонаў ён падсоўваў сваім дружыннікам. Але і тут Рагнеда праяўляе характар. Паводле кананічнай версіі яна кажа: «Была царыцаю зямною і не жадаю быць у кагосьці рабыняю», пасля чаго сама стае нявестаю Хрыста, то бок манахіняй. Але стоп! Колькі на Русі на той час было манастыроў, тым больш жаночых? Зеро. А калі яе маглі пахрысціць, які яна магла мець хрысціянскі стаж для таго, каб пайсці ў манастыр? Выходзіць, сама сабе манахіня, сама сабе ігуменя, сама сабе епіскап. У гісторыкаў ёсць смелая версія. Паводле яе ў Полацку яшчэ да тых драматычных падзеяў Рагвалот і яго блізкія ўжо былі знаёмыя з хрысціянствам. Былі кнігі, магчыма, храм, нават епіскап. Гэта адпавядае тагачасным працэсам у Польшы, Швецыі, Даніі, Нарвегіі і нават Ісландыі. А мы на той час частка заходняга свету. Таму і Рагвалот меў адну жонку, а не цэлы гарэм. Таму і сведчанняў пра гвалтоўны хрост Полацкая, Кіева ці Турава мы не маем, бо ён мог праходзіць раней і ў зусім іншай атмасферы. Чаму ж мы не ведаем гэтага дакладна? Таму што не маем полацкага летапісу. Дзякуй Івану Грознаму. А маем толькі версіі. Як ёсць. Зрэшты, маем на іх поўнае права. Дык пра што ж ўся гэта гісторыя? І чаму Уладзімір такі не забіў Рагнеду? Можа быць, гэта гісторыя пра святасць святога Уладзіміра? Ну не, я насамрэч думаю, што гэта гісторыя пра жанчын і вельмі добра кладзецца сюды акурат чаму не забіў. Бо Рагнеда, як ні круці, яна з роду конунгаў, яна ведала сабе цану, нягледзячы на ўсе гэтыя прыніжэнні, на ўвесь гэты боль, яна не зламалася. І гэта цалкам адпавядае месцу жанчыны ў грамадстве вікінгаў. Не проста інкубатар для нашчадкаў, для сыноў і дачок. Жанчына ў тым грамадстве мела свае правы. Яна мела свой гонар, яна мела сваю вотчыну, бацькоўскую зямлю, акурат полацкую зямлю, куды яна потым і вярнулася. Ну і, канешне, гэта пра палітычнае мысленне. Узгадаем хаця бы княгіню Хельгу ці Ольгу, бабку таго самага Уладзіміра. Так. І яшчэ.
роля жанчыны быць больш адукаванай, чым мужчына на тыя часы. І гэта мы бачым пры дварах у Даніі, у Нарвегіі, у Швецыі. І таму цалкам лагічна сюды кладзецца гісторыя, напрыклад, Ефрасіні Полацкай, Сафіі Менскай, якая трапіла ў Данію. Уяві, што ў тыя часы нават рабыню паводле старабеларускага, так бы мовіць, права нельга было згвалтаваць проста так. А як? Плаці грыўню за сорам. Можа, канешне, гэта не біткоін, і гэта не пакаранне смерцю, але ўсё ж такі гэта вельмі вялікая сума. Сэнс у тым, што жанчына, неважна, рабыня, княгіня, яна была ў прававым полі, і гэта заходні стандарт. Канешне, з папраўкай на тыя часы, безумоўна. А Уладзімір? Што, таксама заходні стандарт? А ты ўзгадай, калі ласка, як ён скончыў. Ягоныя парэшткі былі ж даследаваныя. У яго была адрубленая галава, на касцях сляды парубаў. Ёсць адна ісландская сага пра Вальдэмара. І паводле гэтай сагі Вальдэмар быў забіты сваімі ж за баязлівасць і за мудацтва. Я выбачаюсь. І год смерці таго Вальдэмара з сагі падазрона супадае з годам смерці святога роўнаапостальнага князя Владзіміра. Любімага святога Пуціна. Так, любимого святого Путина. И вот гэты прынцып нравится, не нравится, терпимая красавица, он просто... Ён вычварны. И ён нават 1000 гадоў таму не заходзіў нашим продкам. А што вы пра гэта думаеце, шаноўныя? Пра што гэтая гісторыя? Пра садызм, палітычны цынізм, права моцнага ці пра святасць? Пішыце ўсё гэта ў каментарах. А на сёння ўсё. Мы з вами развітваемся. Пакуль. Сустрэнемся.